Прывітанне, сябры! Сёння раскажу вам пра беларускі тэатр. Сама я ніколі асабліва не цікавілася гэтай часткай нашай гісторыі, але, як гэта часта бывае, проста не ведала, як шмат губляю. Дайце мне 15 хвілін, можа і вам спадабаецца. Вытокі айчыннага тэатра ў беларускіх народных святах, а першымі акцёрамі можна лічыць скамарохаў, якія выступалі як спевакі і музыканты. У 16 стагоддзі на тэрыторыі Беларусі з'явілася батлейка – народны тэатр лялек. Паказы ладзіліся з калядаў да грамніц, то бок з 25 снежня і да 2 лютага. Падлейка ўяўляла сабой двухпавярховую скрынку, на ярусах якой і адбываўся паказ. Патлечнікі вадзілі драўляныя лялькі па проразях, зробленых у падлозе паверху. На працягу ўсяго існавання з 16 стагоддзя і да пачатку 20-га у Беларусі разыгрывалася адна п'еса «Цар Ірад». Страшны Ірад даведаўся, што нарадзіўся хлопчык, які стане замест яго царом, і ён загадаў забіць усіх хлопчыкаў да 3 год. Аднак таго хлопчыка, Ісуса Хрыста, выратавалі пастухі. Але гаворка не ішла пра адзін і той жа спектакль. Традыцыйна захоўваўся адзін і той жа сюжэт, але колькасць устаўных сцэн была розная, што залежала ад акцёрскіх здольнасцяў батлечнікаў. Пакрысе рэлігійныя сцэны ў прадстаўленнях скарачаліся, а камедыйныя пашыраліся. З батлейкай пераважна хадзілі рамеснікі-мужчыны. Занятак перадаваўся ад бацькі да сына. Рамантавалі батлейку самастойна, і, звычайна, гэта і быў іх асноўны занятак. У сярэдзіне 20 стагоддзя батлейка ў Беларусі знікае ў сувязі з адсутнасцю попыту, але напрыканцы 80-х пачалося яе адраджэнне. Апроч батлейкі, у Беларусі існавалі і тэатры пры адукацыйных установах. Гэта ўжо былі драматычныя спектаклі, у іх ігралі і вучні-мужчыны. Жанчыны не маглі атрымліваць адукацыю разам з імі. Тэматыка пераважна рэлігійная, большасць твораў не захавалася, бо пасля пастаноўкі да іх звычайна больш не звярталіся. Але здараліся і шчаслівыя выключэнні. Напрыклад, у 1787 годзе манах Каэтан Марашэўскі, што выкладаў на Віцебшчыне ў калегіуме, напісаў твор «Камедыя». Адзін з персанажаў размаўляў па-беларуску. Гэта быў галоўны герой п'есы селянін Дзёмка. Па сюжэце ён быў вельмі незадаволены сваім лёсам, таму чорт вырашыў спакусіць яго. Фармальна нячысцік перамагае, але маральная перамога застаецца за Дзёмкам. Тэкст гэтай п'есы захоўваўся ў рукапісу і быў апублікаваны яшчэ ў пачатку 20 стагоддзя. Спектакль па п'есе быў пастаўлены ўжо ў незалежнай Беларусі і доўгія гады збіраў аншлагі. Паралельна развіваліся тэатры, што існавалі ў магнацкіх маёнтках. Часткова трупы складаліся з прыгодных сялян, часткова з запрошаных з-за мяжы і нанятых за грошы свабодных спецыялістаў, фрылансераў. Такія тэатры існавалі ў Нясвіжы, ў Слонімі, ў Гродно, ў Шклове, Слуцкую на цалкам сабе еўрапейскім узроўні. Напрыклад, калектыў у Нясвіжы стварыла князёўна Уршуля Францішка Радзівіл. Спецыяльнага памяшкання для тэатру не было. Першы спектакль, створаны ў 1746 годзе, паказваўся ў Альбе, загараднай рэзідэнцыі за Нясвіжам. Пад адкрытым небам пабудавалі арачную дэкарацыю, для значных гледачоў і духавенства паставілі канапы, а дробныя шляхты і афіцэры Нясвіжскага гарнізона глядзелі прадстаўленне стоячы. Праз 2 гады для паказаў перабудавалі княжацкі манеж у Нясвіжы. Але п'есы Францішкі Уршулі выклікалі цікавасць толькі ў вузкім коле радзівілаўскага акружэння. І хутка забылі, яны зноў выклікалі цікавасць даследчыкаў толькі ў 20 стагоддзі. А вось для тэатра ў Слонімі, які стварыў Міхаіл Казімір Агінскі, пабудавалі спецыяльны будынак. Дакладней, рэканструявалі для яго патрэбаў колішні палац Льва Сапегі, што ўжо меўся ў горадзе. Гэтае памяшканне не захавалася. Глядзельная зала была разлічана на 1000, а па іншых звестках на 2000 месцаў. Таму гледачамі маглі быць як госці здалёку, так і шляхта з ваколіц. Агінскі ўзяў на ўзбраенне самыя сучасныя тэхнічныя сродкі. Сцэну падзялілі на 2 часткі, на пярэдняй гралі акцёры, задняя пры неабходнасці забаўнялася вадой праз сістэму труб з канала, які знаходзіўся побач. Гэтыя тэатры з'явіліся, калі беларусы мелі сваю дзяржаву, Вялікае княства Літоўскае, што пазней стала часткай Рэчы Паспалітай. Але напрыканцы 18 стагоддзя нашыя землі захапіла Расія, якая не прызнавала існаванне беларусаў як асобнай нацыі. У гэтых умовах ствараць прафесійны айчынны тэатр было надзвычай складана. Напрыклад,
У 1852 годзе у будынку мінскага гарадскога тэатра, цяпер на гэтым месцы гатэль «Еўропа», адбылася прэм'ера оперы «Ідылія» або «Сялянка». Музыку напісаў кампазітар Станіслаў Манюшка, яна захавалася толькі часткова, лібрэта пісьменнік Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч. Ягоны тэкст дайшоў да нашага часу. Помнік ім стаіць на Мінскай плошчы Свабоды. Героі спектакля размаўлялі па-беларуску і польску. Але першы паказ застаўся адзіным. Улады забаранілі спектакль. Таму доўгі час беларусы маглі бачыць толькі пастаноўкі, што прывозілі з Еўропы ці Расіі. Пачатак 20-го стагоддзя стаў часам нацыянальнага адраджэння. Гэтаму паспрыяла рэвалюцыя, якая зняла забарону на беларускамоўны друк. У 1907 годзе Ігнат Буйніцкі, якога называлі бацькам беларускага тэатра, стварыў у сваім фальварку на Віцебшчыне аматарскую трупу. Праз 3 гады, у 1910-м, яна трыумфальна выступіла на першай беларускай вечарынцы ў Вільні, дзе выканала некалькі народных танцаў. У выніку яна стала прафесійнай і атрымала назву «Першая беларуская трупа». З-за недахопу грошай і прыдзірак цэнзуры трупа праз 3 гады распалася. Стварыць новую перашкодзіла Першая сусветная вайна. Але ў 1917 у Расіі адбылася чарговая рэвалюцыя, і імперія развалілася. У тым жа годзе ў Мінску, у тым ліку па ініцыятыве Буйніцкага, узнікла першае беларускае таварыства драмы і камедыі. На яго аснове праз 3 гады з'явіўся Купалаўскі тэатр. Яго арганізацыя адбылася ўжо пры новай уладзе. Беларусь перайшла пад кантроль камуністаў. На пачатку яны спрыялі развіццю нацыянальнай культуры. У рэспубліцы, якая неўзабаве стала часткай Савецкага Саюза, з'явіліся 3 калектывы, якія мелі скарачэнне БДТ – Беларускі дзяржаўны тэатр. БДТ-1 – Купалаўскі, БДТ-2 – Коласаўскі ў Віцебску і БДТ-3 – тэатральная трупа пад кіраўніцтвам Уладзіслава Галубка. Але час беларусізацыі, калі калектывы маглі ставіць нацыянальную драматургію, а таксама тэатральны эксперыменту, хутка скончыўся. Яшчэ ў сярэдзіне 20-х гадоў пачаліся забароны. Напрыклад, такі лёс чакаў п'есу Янкі Купалы «Тутэйшыя». Напрыканцы 30-х дзесяткі беларускіх пісьменнікаў, драматургаў і акцёраў былі расстраляныя. У тым ліку Уладзіслаў Галубок, кіраўнік аднаго з 3 тагачасных тэатраў. З-за цэнзуры на тэатральную сцэну трапляла класіка альбо ідэалагічна вытрыманыя савецкія п'есы. Пасля Другой сусветнай вайны ў Савецкім Саюзе пакрысе склалася мадэль, якая з пэўнымі зменамі існуе ў Беларусі да цяперашняга часу. У сталіцы кожнай рэспублікі існаваў нацыянальны тэатр, у Мінску Купалаўскі, спектаклі якіх шлі на нацыянальнай мове. А таксама рускі тэатр, у нас горкаўскі, оперны, мускамедыі, юнага гледача і лялек. Спектаклі ў іх пераважна ішлі па-руску. Абласным цэнтрам дазвалялася яшчэ менш. 1 тэатр драмы і 1 лялек. У раённых цэнтрах, нават калі гаворка ішла пра буйныя гарады, тэатраў не мелася. Выключэннем з'яўляўся Бабруйск, які раней меў абласны статус. У 70-е гады прыходзіць новая змена маладых прагрэсіўных рэжысёраў. Валерый Раеўскі, Барыс Луцэнка, Валянцін Елізарыў і Анатоль Ляляўскі. Яны імкнуцца да новай, яскравай тэатральнай выразнасці, але цэнзуру ніхто не адмяняў. Дзейнасць незалежных труп не дазвалялася. Адкрыццё кожнага новага тэатра станавілася падзеяй. Пасля вайны і да пачатку перабудовы ў Мінску з'явілася толькі 3 калектывы, усе 80-е. Тэатр студыя кінаакцёра, моладзевай і мускамедый. Але як толькі ў другой палове 80-х цэнзура саслабела, у Беларусі ўзнікла некалькі дзесяткаў прыватных тэатраў студый з новым рэпертуарам. Больш смелымі станавіліся і дзяржаўныя тэатры. Напрыклад, рэжысёр Мікалай Пінігін паставіў у 1990 годзе ў Купалаўскім легендарны спектакль «Тутэйшыя». Савецкі Саюз яшчэ існаваў, а па суседству з будынка беларускай кампартыі ў фінале спектакля на сцэне з'яўляўся нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг. Першая палова 90-х гадоў стала для беларускага тэатра часам надзеі. З'явілася тэатр-лабараторыя «Вольная сцэна», цяпер гэта РТБД, дзе пераважна ставіліся творы нацыянальных драматургаў. Ды яшчэ і па-беларуску. Пры падтрымцы бізнеса ўзнік альтэрнатыўны тэатр, але эканамічны крызіс балюча ударыў па тэатрах-студыях. Большасць з іх закрылася. У 1994 годзе да ўлады прыйшоў Александр Лукашенко, які хутка вярнуўся да савецкай палітыкі ў сферы культуры. У 2000-м чыноўнікі адхілілі ад пасады кіраўніка вольнай сцэны рэжысёра Валерыя Мазынскага. У яго спектаклі «Прынц Мамабук» знайшлі небяспечныя паралелі з сучаснасцю. Услед за ім хутка сышла амаль уся трупа.
Улада пачала наступ на бізнес. Фінансаванне прыватных тэатраў стало немагчымым. Адначасова чыноўнікі рэзка зменшылі фінансаванне культуры. Савецкая атмасфера вярнулася. Цягам нулявых і дзесятых гадоў тэатралы неаднаразова спрабавалі змяніць сітуацыю. У 2005-м рэжысёр Уладзімір Шчэрбань, які дагэтуль працаваў у Купалаўскім, стварыў з драматургам Мікалаем Калезіным свабодны тэатр. Паказы гэтага калектыву дзесяцігоддзямі адбываліся падпольна. Свабодны адкрыта выказваўся пра найбольш значныя грамадскія праблемы. Напрыклад, пра гвалт пасля прэзідэнцкіх выбараў. З'явіўся фестываль «Панарама», на які прывозілі лепшыя замежныя спектаклі. Развівалася арыгінальная беларуская драматургія, аднак кансерватыўная адукацыя і адсутнасць пляцовак заміналі развіццю. Кожная новая плыня тэатралаў праз пэўны час згубляла імпэт, адыходзіла ад справаў, прыходзілі навічкі і ўсё пачыналася з нуля. Для стабільнага развіцця вельмі важная пераемнасць. Шанец на змены з'явіўся ў 10-е гады. Дзякуючы фінансавай дапамозе банкіра Віктара Бабарыкі і працы каманды на чале з менеджеркай Анжалікай Крашэўскай у Мінску склалася сістэма альтэрнатыўная дзяржаўным тэатрам. Гэта фестываль «Тэарт» з замежнай і беларускай праграмай, праект «Theatre HD», які дазваляў глядзець замежныя спектаклі на экранах кінатэатраў, «Ток-тэатр», які займаўся стварэннем і паказам айчынных спектакляў. На дзяржаўных і незалежных пляцоўках ішлі спектаклі Юры Дзівакова, Александра Янушкевіча, Ігора Казакова і іншых рэжысёраў. Пасля сфальсіфікаваных выбараў 2020 года велізарная колькасць артыстаў, рэжысёраў, супрацоўнікаў тэатру выказалася супраць дзяржаўнага гвалту, страціла працу або, як амаль уся трупа Купалаўскага, звольнілася сама. Зачыніліся амаль усе прыватныя калектывы. Цэнзура ператварылася ў татальную. Напрыклад, пасля прэм'еры быў забаронены віцебскі спектакль «Цыль». За фразу «Няхай жыве Фландрыя» звольнілі дырэктара тэатра і некалькіх актораў. Зараз беларускі тэатр развіваецца ў двух накірунках. Частка тэатралаў з'ехала ў замежжа, яны стварылі калектывы ў міграцыі, напрыклад, купалаўцы і Team Theatre, або дзейнічаюць як вольныя мастакі. Яны свабодныя ад умяшальніцтва дзяржавы, але сутыкаюцца з шэрагам фінансавых праблем. Астатнія засталіся ў Беларусі і змагаюцца за тое, каб захаваць здабыткі тэатра да лепшых часоў, якія абавязкова надыдуць. Гэта была чарговая лекцыя ад адукацыйнага курса «Васьміног». Пра гэта вам не раскажуць у школе. Я, Каця Барушка, вялікі дзякуй за вашу увагу, лайкі і падпіскі. Будзем ствараць сваё разам.